пераможцаў, дзе проста цяпер прыкладна 100 000 чалавек рухаюцца ў абодвух накірунках, як да Палацу Незалежнасці, так і назад у бок цэнтру. І бачым, што з'явіліся вось такія крэатыўныя дзяўчаты, якія ідуць з плакатамі, якія нагадваюць шчыты АМАПу. Вітаю! Чаму вы вырашылі менавіта вось такую акцыю правесці? Гэта глядзіцца вельмі крэатыўна, вельмі цікава. Чаму? Мы поддерживаем нашу страну, мы хотим свободы. Да, привет, ты сейчас садишь. Серьезно? На 15 суток. Ясно. Але вы разумеете, что там стоит абсолютно реальный АМАП, абсолютно реальные войсковцы со зброей. Вам не страшно? Я вас очень плохо слышу. Там стоят абсолютно реальные узброенные АМАПовцы со зброей и войски. Вам не страшно? Я думаю, что здесь всем страшно. Але чему вы протягиваете, чему люди протягивают выходить на протесты? Мы хотим свободы, мы хотим иметь выбор, мы хотим делать выбор сами. Дякую вялікі. Вельмі цікава будзе паназіраць, дарэчы, за рэакцыяй сілавікоў, якія стаяць цяпер у адчапленні ля Палацу Незалежнасці, калі да іх прыйдзе вось такі атрад АМАПу. І зноў мы вяртаемся да кардону АМАПа імправізаванага. Скажыце, калі ласка, ці вам не страшна ісці ў бок сапраўднага АМАПу, які цяпер стаіць там і у адчапленні чакае пратэстоўцаў? Я очень надеюсь, что они сделали какие-то выводы после тех ужасных нескольких дней, которые люди провели в Окрестино. И на этот раз они не будут трогать действительно мирный народ. Ведь понятное дело, что у нас действительно ничего нет. Я надеюсь, они одумаются. Скажите, а кому належит идея этой акции? Вось выйти с такими щитами. На самом деле я не могу выделить отдельного человека, каждый внес какую-то лепту. Мы собрались девочки-революционерки, которые регулярно посещают такие мероприятия. Каждое воскресенье, каждое женское шествие, каждый день возле дворца не дворца, а площади Независимости. И каждый внес свою лепту. Дякую вялікі. Гэта адназначна самы нястрашны кардон АМАПу, каля якога я калі-небудзь працавала ў сваім жыцці. Дарэчы, і расшифровываются АМАП, ОМОН. Очень много оппозиционного настроения. Альбо огненных малышек обеспечивают Нидерланды. І іншыя крэатыўныя надпісы. Гэта выглядае вельмі, дарэчы, крэатыўна і вельмі цікава. Яны скандуюць «Сыходзь». Уходи! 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 Прывітанне. Телеканал Белсат. Бачу, что вы так само оператор. Да, я уже рассказывал, кажется, вашим коллегам эту историю. Такая у меня биография сложилась. Я всегда хотел быть оператором на Беларусь-фильме, или хотя бы в Белтелерадиокомпании, но не удалось, поэтому пришлось довольствоваться малым. Попал в МВД, фиксировал правонарушение, решил, что хватит терпеть, и теперь я с народом, я больше не могу так. А что вы пропонуете? Вось там на зворотном боку плаката написано, что пропонуете? Это, собственно, наше предложение, как мы осуществляем видеосъемку. Вот, пожалуйста, к вашим услугам митинги, пикеты, шествия. То есть, это как бы наши услуги. Я решил, что заодно ребят нужно прорекламировать, кто еще там работает, помочь им как-то. Скажите, а у ваших коллег, якія по той бок протесту, до вас возникали пытанні? Мачыма, вас так само здымали на відео? Вы знаете, возможно, так и есть, но я уже просто не боюсь. Я решил, что настало время перейти на нужную сторону, а что будет дальше, уже не так важно. Дякую вялікі. Я вам дякую. Просто цяпер працягваецца рух па праспекце пераможцаў.
частка людей ідзе у бок палацу незалежнасці, пакуль іншыя ідуць у зваротным кірунку, але людзей па-ранейшаму вельмі шмат. Дождж, які пачаўся неўзабаве, і трошкі людзей стала паменей, але потым пасля дажджу яны зноў выйшлі на вуліцы і працягваюць мірны пратэст. Люди скандують «Переможем», несуть бело-червоно-белые стяги, плакаты самородные. Привитание. Телеканал «Белсат». Хотели с вами поговорить. Скажите, что вы думаете про протесты студентов, которые усколыхнули Минск на этом тыдні и были брутально разогнаны силовиками? Думаю, что ребята молодцы, и хотелось бы их всячески поддерживать. Очень понравились прорывания их цепи силовиков. Очень было красиво и красочно. Вот. Дякую велике. Тим часом люди наближаються до Палацу Незалежності. Я нагадаю, що тепер там стоїть кордон силовиків, стоять водомети, спецтехніка, ды колючий дрот. Така картина сьогодні назирається амаль по усім центрі. Відомо, що таке ж ачаплення було і на проспекті Незалежності, бо перша початкова кропкою збору була призначена площа Незалежності, однак туди не потрапили протестовці, після чого вийшли на проспект пераможцаў. І нават дождж іх не спужаў, як толькі ён скончыўся. Людзі працягваюць ісці, хтосьці з парасонам, хтосьці ў дажджавіках. Вітаю, давайте з вами паговорым, калі вам ёсць 18 гадоў. Было 18 гадоў год назад. Добра, тады распавядзіце, калі ласка, вы студэнт? Да. Вы удзельнічалі ў студэнцкіх пратэстах? Калі не, то што думаеце пра іх? Ці вашыя сябры удзельнічалі? Удзельнічаў. Все добра было, але троху страшно троху было, тому що карателі пытались нас развести, но студенты сила. Дякую. А з якої ви навчальної установи? Технологічний. Дякую. Якая, магчыма, пазіцыя вашага кіраўніцтва? Мы даведаемся пазней трошки, а цяпер покажем вам картину на проспекте Пераможцаў, колькі тут людзей. Людзей насамрэч вельмі шмат. Увесь тыдзень у тым ці іншым выглядзе праходзілі акцыі пратэсту не толькі ў Мінску, але ў іншых гарадах. Вядома, што вельмі высокай такой актыўнасцю адзначыліся студэнты розных ВНУ, якія выходзілі на вуліцы, іх разганялі сілавікі брутальна, пра што нам апавёў толькі што малады чалавек. Гэта таксама і марш жанчын, які адбыўся учора, і пратэсты айцішнікаў. Не абышлося, на вялікі жаль, без затрыманняў. І ўжо сёння вядома, што на дзясяткі ідзе лік затрыманых падчас мірнай акцыі. Прывітанне. Бачым, гэты плакат зроблены па матывах вядомай перахопленай, нібыта перахопленай выведкай размовы Майка і Ніка. Чаму, як вы думаеце, усе цяпер смяюцца і робяць вось такія смешныя, жартаўлівыя плакаты? Ну, потому что каждый человек адекватный нормально понимает, что это очень смешно, что это провокация пропаганды, и что никто в это не верит и не поверит. В принципе, если в дальнейшем они будут что-то делать подобное. А
А навошта ўлады гэта робяць? Як вам падаецца? Бо натуральна ніхто не поверыць, альбо амаль ніхто не поверыць. Навошта гэта робяць? Но это очевидно, что они пытаются столкнуть Россию и Запад в интересах Беларуси. И они пытаются показать по белорусским новостям, которые смотрят, слава богу, только 3% нашего населения Беларуси, что к нам хочет приехать НАТО, что Запад пытается отобрать нашу территорию, хотя ни одна страна мира в нормальное послевоенное время не забрала территорию другой страны, в отличие от России. Дякую вялікі за ваше меркаванне. Бачым, што не толькі плакаты, але і вось такія самаробныя цацкі з'явіліся тут. А дазволіце інтэрв'ю? Мне лучше зааноніміцца. Немагчыма гаварыць, правда? А хто прэс-сакратар? А хто прэс-сакратар? Можна з вами пагаварыць? Так, скажыце, чаму у вас вось такі персонаж прысутнічае сёння? Ён з народам ці як? Он пришел покаяться сюда. Покаяться? Да. Мы его ведем домой. До дому, да? Да, там вертолет ждет, и он улетает в отпуск бессрочно. А где автомат? Все, нет автомата, уже в рукопашную, голыми руками. А чому руки червоные? Это наша кровь. Вы его ведете покаяться. Як ви думаєте, есть шанец, что он все ж покается? Ну, он уже на стадии принятия. Вот. Что там, депрессия, потом принятие. Отмовление, да, вандаль, да. Ну, где-то в середине, пока дойдем, уже все будет окей. Кому належить эта идея? Кто вырашил? Кто автор? Вы автор, так? Не-не-не-не-не. Вот А, вось автор. Автор-исполнитель. Але ён не говорить у вас. Ну, Скажите, вам не соромно за то, что отбылося у Беларуси? А вы собираетесь покаяться, так? А вам страшно? А куда вы идете? А куди ми всі йдемо? Дякую велике. Насамрэч, беларусы вельмі крэатыўны народ, і гэта бачна цяпер па акцыях, якія яны ладзяць, не толькі крэатыўныя плакаты, якія ўжо полюбіліся усім, але і вось такія раставыя цацкі, ці як гэта нават назваць. Гэта быў Лукашенко зроблены з пап'е-маше. Я думаю, што вы зразумелі месседж пратэстоўцаў. А цяпер велізарны чырвона-белы сцяг трымае вось тут група маладзёнаў. Дарэчы, вось такія вялікія чырвона-белыя сцягі увесь час можна пабачыць сярод гушчы людзей. Вітаю, скажыце, калі ласка, як такі велізарны сцяг вырабілі? Это секрет. Шили. Все. Усе разам шылі, так? Скинулись и сшили. Скажите, а вось тое, што кажа дзяржаўная прапаганда, кажуць Мы их не улады. слушаем, ничего не слушаем. Что они там говорят, это все они говорят. Это не для нас. Они сами себе это говорят. Давайте сур'ёзнае цяпер пытанне, колькі людзі гатовыя выходзіць. Так. А я думаю, долго. До Нового года точно. До Новага году. Дальше, видите. А дальше еще продолжим. Як вам падаецца, ці будзе яшчэ вяртанне да больш такіх гвалтоўных дзеянняў з боку ўладаў? Вядома, што затрыманне ўжо ёсць, а ці будуць Они вяртацца? слабаки, они ничего не сделают больше. Они только и могут вот это бегать, пугать семером на одного, и все. Только они этим могут напугать, больше ничем, абсолютно. Дякую вялікі. Бачым, што людзі спыніліся, але пакуль цяжка зразумець, чаму. Ведаем, што трошкі далей, бліжэй да Палацу Незалежнасці стаіць кардон. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Скажыце, калі ласка, чаму людзі спыніліся? Чаму спыніліся вось тут?
глядзяць на Лукашенку. Там прикорытники, наверное. Не, яны глядзяць на цацку, на вось гэтую цацку з пап'е-маше. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, что за такі цікавий АМАП, версія 2.0 обновленная? Чому обновленная? Які новые функции з'явилися у вас? Про функции можно почитать тут. Теперь я умею думать, служу народу, не б'ють дзяцей, реліз хутка. А что робить микрофон у вас у руках? Гэта как было мешуть. Потому что стаміліся, разумееце, працуем шмат. І вось хутка будем выпускаться. Скажите, колькі, якая ваша асабовы склад? Колькі вас АМАПу новой формации? Я одна, напевно, але я не ведаю. Я хочу, каб хтось тут був так само, каб ми об'єдналися вахшима. Ці я буду перша. У вас там отряд со щитами напереди. Не ведаю. Сподіваюся, мабуть, будуть мої одинодумці. А мабуть, ні. Мабуть, наступний раз мене зараз убачать, і ми прийдемо отрядом. Так. Дякую велике. Девушка, подойдите туда, там свиньи, написано хамон у них. Вон акция. Вот 5 метров. Вельмі цікаво виглядає гэта. Зноў у нас просто такі фестываль крэатыву сёння. Зараз вам пакажам яшчэ дзяўчат і хлопцаў у масках свінак. Што вы робіце, шаноўныя? Гэта такі баявы прыём, які паказваюць дзяўчаты у такіх цішотках з надпісам «Хамон». А што з журналістамі будзе? Вось калі я хочу взяць у вас інтэрв'ю, што вы робіце? Што вы робіце? Не, але вы прыгожыя, вы прыемныя. Вы мне падабаецеся. Вельмі крэатыўна. Дзякуй вялікі. Вельмі шмат ахвотных, яны падыходзяць вось так да дзяўчат. Дзяўчаты ім заламваюць рукі, але гэты АМАП не страшны. У адрозненне ад сапраўдных сілавікоў, якія цяпер стаяць наперадзе ў гэтага мірнага, пазітыўнага шэсця, вядома, што перагарадзілі падыходы да Палацу Незалежнасці, стаіць там сапраўдная спецтэхніка, сапраўдныя сілавікі і не прапускаюць людзей наперад. Бачым, што ёсць чалавек са сцягам Украины, не только бело-червоно-белая символика, але и іншыя таксама сцягі іншых краін. Тут ёсць. Вітаю, телеканал Белсат. Хацелі б з вами паговорыць, чаму трымаеце украінскі сцяг у руках, а цішотка ваша колеру, бачым, нацыянальнага. Чаму украінскі? Я с Украины, я живу здесь уже 8 лет, сам приехал со Львова и решил вот поддержать, показать, что не только белорусы, но и я, украинцы, тоже за вот изменения все. Вы ведаеце, часто можна пачуць такія думкі, што ва Ўкраіне нібыта любяць Лукашэнку, нібыта яны кажуць пра тое, што вось у вас парадак, у вас чысціня, ці гэта праўда, ці ёсць такія настроі? Знаете, с одной стороны, это можно сказать и так, когда, ну, то есть здесь чисто, убрано и прочее, но я думаю, что это все изменилось после 9 августа, когда всех абсолютно, ну, то есть это насилие, это просто неприемлемо, и никто, ну, из моих друзей в Украине никто этого не поддерживает и считает, что это все просто, ну, надо изменять. Дзяржаўная прапаганда вельмі часта пужае людзей майданам, гэта такое стало, такі трыгер стаў для ўладаў, яны кажуць, хочаце як ва Ўкраіне. Што вы пра гэта думаеце? Ці бачыце вы аналогію з Майданам? Ці бачыце вы аналогію з Майданам вось на гэтым этапе? Ну, это протест. Майдан тоже был протестом, поэтому, ну да, есть какая-то аналогия. Во что это все вылилось, это только от властей зависит, куда, к чему это все дойдет. И я хочу, чтобы все, ну, власть просто поняла, что люди не мирят, не забудут этого всего. И это все, ну, к чему-то приведет, там, к новым честным выборам с наблюдателями или к чему-то другому. Все зависит только от властей. Як ви думаєте, ці може Олександр Лукашенко повторить судьбу Януковича, лёс Януковича і
з'ехаць так само ў Расію ці просто кудысьці схавацца, ці ўсё ж яго чакае іншы лёс? Я считаю, что в принципе у него есть шанс просто уйти и пока еще, не знаю, после 9 августа, конечно, странно так говорить, но он мог бы просто мирно уйти, сложить полномочия, добиться безопасности от тех, кто будет вместо него, выторговать себе ее и тем самым уйти потом куда-то жить в одну из своих резиденций или в домик под Витебском, я не знаю, где у него там. Да. Яшчэ, вы думаете, ёсць такі шанец у яго? Я думаю, это даже для белорусов и для Беларуси в целом было бы получше, вместо того, чтобы там судить потом и прочее. То есть мирная передача власти это более эффективно будет, чем делать вот эту всю месть, мстить, опять насилие. Потому что в конце концов насилие порождает насилие. И зачем? Зачем продолжать вот это все раскручивать? Дякую вялікі за ваше меркаванне. Вось такое цікавае меркаванне мы пачулі ад чалавека з Украіны, які жыве ў Беларусі ўжо доўгі час і таксама прыйшоў падтрымаць пратэстоўцаў. Люди доходят, імаверна, до кордону силовиков и разварочваюцца назад. Цяпер по праспекце Пераможцаў працягваецца рух у абодва бакі. Агульная колькасць пратэстоўцаў паводле прыкладных падлікаў дасягае 100 000 чалавек. Некаторыя медыі прыводзяць лічбу і ў больш, чым 100 000 чалавек. Гэтая лічба стабільна трымаецца ў Менску па нядзелях. Гэта традыцыйны для Менску нядзельны марш, які сёння праходзіць пад назваю «Марш адзінства». І насамрэч мы пабачылі тут і дзяржаўныя сцягі, і сцягі суседніх дзяржаваў, і нацыянальную сімволіку, канешне, якая апанавала вуліцы Менску. Людзі працягваюць скандаваць «Жыве Беларусь», «Сыходзь» ды іншыя папулярныя лозунгі. Яны патрабуюць адстаўкі Александра Лукашэнкі, справядлівых выбараў, а таксама прыцягнення да адказнасці ўсіх датычных да гвалту супраць мірных пратэстоўцаў. Гэта марш адзінства, і Белсат працуе для вас. Заставайцеся з намі. Дзякуй за ўвагу. Честно!